Все, досить мне. Знову все робила сама. Не присела 4 години, 8, 27. І каб хто-то помог. Ну я хотів, але ти сказала нічого не шапать. І ніякої індички больш, їжі до холери засталося. І ніяких креветок, вендлін, грибов, капуст, отбивних. Усьо було толстое, солене, пересмажене, несмачне, сухое. Просто жах. Сина, ти що скажеш? Ну, сухое може з усім криху, але... Ну вось і готуй тады сам. А гэта яшчэ, я мяса не ем. Яшчэ і сваё прытарабаніла. Яна просто хотіла, каб табе было прасцей. Моя сястрыца просто катастрофа. А што твой дядька ў туалеце нарабіў? Гэта ж быў Роберт. Ну толькі ён піва хлястаў. І не чапай пячэнькі. Што, чаму? На наступныя каляды. Наступныя? Ежы поўна. Так, тэль сваякам. Без мяне. Патэль бабусі, Не. цётцы, дзядьку Васю, Марыі, Сашу, Шапуніным і армяніну Ашоту. Я не ведаў, хто гэтыя людзі, ма. Яны чакаюць. Не чакаюць. Ім будзе цікава. Нарэшце. Толькі мы адны. Наша сям'я. Толькі мы. Дароў. Максим. Дароў, Макс. Со святами вас, Валентиновна. Пячэнькі адкрыў. Маю падарунак для цябе. Нешта падрыхтаваў? Ага. Ого, дзякуй, сына. Во, у мяне тут на заказ. Ой, сына, ну навошта? А што ты гэта сам? Гэта прынт. О, мілата якая. Прыбяры пасля сябе. Ага. О сэнсе. Ну, ты так кажаш просто. Не кажу. Ты кажаш мне гэта кожны дзень? Прыбяры... Не, ніколі такога не казала. Да ты пастаянна гэта кажаш. Прыбяры гэта. Тюмде.